2 кастрычніка серада. Вітаю. Сергей Падсасонны, Белсадзум. Пра галоўнае ды істотнае з гасцямі на відэасувязі, але не толькі. Што ў праграме? Пытанні бяспекі ў нашым рэгіёне, канферэнцыі па бяспецы і чалавечым вымярэнні АБСЕ у Варшаве, ды вялікая размова са Святланай Ціханоўскай. Чарговыя дзіркі ў санкцыях, апоны трапляюць у Расею праз Беларусь. Захад уводзіць абмежаванні і сам жа стварае ўмовы для іх абыходу. Напружанне на Блізкім Усходзе. Як адкажа Ізраіль на іранскі масаваны абстрэл і да чаго гэта можа прывесці ў рэгіёне? Пытанні бяспекі ў нашым рэгіёне ў цэнтры ўвагі. Адразу 2 вялікія мерапрыемствы ў польскай сталіцы. Варшаўскі форум па бяспецы і канферэнцыя «Чалавечае вымярэнне АБСЕ». На абодвух ёсць прадстаўнікі дэмакратычнай Беларусі. Забранай прэзідэнткай Святланай Ціханоўскай пагутарыў мой калега Алесь Папко. Добрый день, спадарня Светлана. Рады вас бачыць тут на форуме по бяспецы ў Варшаве, дзе міжнародныя эксперты, перш за ўсё палітыкі, вырашаюць, як супрацьстаяць ваенным выклікам і не толькі ваенным. Вось як заходнія партнёры бачаць шлях да ператварэння Беларусі ў дэмакратычную краіну? Ну, перш за ўсё, ёсць агульнае разуменне, што пакуль Лукашенко ва ўладзе, то з боку Беларусі ніколі не будзе бяспекі суседнім краінам, ні ўкраіне, ні Польшы, ні астатнім. І таму, канешне, працэс дэмакратызацыі ў інтарэсах, канешне, нашых заходніх суседзяў таксама. Але пазіцыя ўрадаў нашых саюзнікаў тым, што беларускае пытанне павінны вырашаць беларусы. І гэтая наша задача, каб знесці рэжым і прынесці дэмакратыю ў краіну. А нашы замежныя партнёры ў гэтым дапамагаюць. І дапамагаюць у тым, аб чым мы просім. Мы просім давіць на рэжым, мы просім умацоўваць беларускую грамадзянскую супольнасць, дапамагчы нам умацаваць і развіць нашу нацыянальную ідэнтычнасць, прыцягнуць рэжым да адказнасці, адчыніць еўрапейскай перспектывы для беларусаў. Гэтым накірунку мы рухаемся, але ніхто з замежных партнёраў не прыйдзе і не выратуе Беларусь ад Лукашэнкі. Гэта абсалютна задача нас, беларусаў. Таксама я чуў меркаванне Wall Street Journal, напрыклад, пра гэта кажа, пра гэта выказваюцца некаторыя палітыкі, што вайна ва ўкраіне можа быць замарожана на той лініі фронту, на якой яна цяпер існуе. Ці задумваюцца на захадзе, ці задумваецца беларуская грамадзянская супольнасць, што рабіць праз гэтыя, на працягу гэтых дзесяцігоддзяў, пакуль вось будзе існаваць такая замарожаная сістэма, як не даць Лукашэнку і Пуціну пераварыць беларускае грамадства? Я разумею, што такія наратывы прысутнічаюць, але я ўсё ж спадзяюся, што яны не перамогуць гэтыя наратывы, і Украіна атрымае ўсё, што ім патрэбна для перамогі. Бо замарозка вайны ў краіне – гэта і такая замарозка і беларускага стану. Гэта такі статус-кво, калі Беларусь у лице рэжыма падпарадковваецца Расіі, ніякай свабоды, ніякіх перамен. Нашыя палізняволеныя знаходзяцца ў турмах і немагчыма нічога зрабіць, бо Лукашенко пад пратэктаратам Пуціна. На захадзе не стаіць пытанне беларускае пасля замарозкі, як вы кажаце, у прыярытэце, але ж мы кажам аб тым, што пра статус-кво мы кажам пра тое, што калі пачнуцца перагаворы паміж Украінай і Расіяй, то беларускае пытанне павінна там стаць таксама. Бо потым, пасля перамоваў, дасягнення нейкіх рашэнняў, ніхто ўжо пра Беларусь думаць не будзе. І пункты перамоваў аб міру павінны ўключаць вывад расійскіх войск з Беларусі і дэмакратызацыя Беларусі, таму што потым будзе вельмі цяжка прыцягнуць увагу да Беларусі, калі будзе такая эйфарыя, што нечага дасягнулі на палях бою.
Яшчэ одно пытанне, якое датычыць бягучых падзеяў. Літва перадала ў міжнародны крымінальны суд у Газе матэрыялы, якія датычаць злачынстваў супраць чалавечнасці, здзейсненых рэжымам у Менску. Як гэта паўплывае на далейшы стасунак да Александра Лукашэнкі і магчымасці змены ўлады ў Беларусі? Ну, насамрэч, тое, што робіцца зараз у міжнародным крымінальным судзе, гэта больш такая палітычная заява і прыцягненне ўвагі да таго, што адбываецца ў Беларусі. Канешне, гэта вельмі моцны крок з боку Літвы. Я вельмі ўдзячна ім за такі крок. Я, канешне, заклікаю ўсе страны далучыцца да гэтай ініцыятывы. Гэта нарэшце паказвае, што злачынства рэжыму замісошаць, што не хоча міжнародная супольнасць, каб злачынствы засталіся без наступстваў. І я думаю, што я спадзяюся, што гэта таксама дасць нейкі буст беларусам, бо пастаянна задаюць пытанне, што ці не працуюць гэта міжнародныя суды, не працуюць міжнародныя інстытуты, у якіх ёсць мандат там уплываць на сітуацыю Беларусі, яны ці гэтага не хочуць, ці не могуць і так далей. Таму і гэта прыцягне увагу міжнародных СМІ і лідараў да сітуацыі палізняволеных, бо ну, канешне, і вайна, і Газа зараз, гэтыя атакі, яны перакрываюць нашу павестку. І, канешне, я хачу заклікаць усіх беларусаў таксама больш казаць пра Беларусь, больш казаць пра палізняволеных, бо ніхто, акрамя нас, гэта пытанне ўздымаць не будзе. Як вы ацэньваеце эфектыўнасць заходніх санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнка? Ці дапамагаюць яны гэтаму рэжыму ўпасці? Санкцыі, яны працуюць. Можа, яны, канешне, не зруйнуюць вось рэжым аднамаментна, так, і толькі санкцыі не могуць зруйнаваць рэжым. Гэта комплекс мерапрыемстваў, комплекс крыніц для прэсінгу гэтага рэжыму, гэта і палітычная ізаляцыя, эканамічная, і таму гэта частка стратэгіі да беларускага рэжыму. Канешне, ёсць яшчэ над чым працаваць, але бальшыня санкцый, яна працуе. Мы тлумачым нашим замежным партнёрам, як санкцыі абыходзяцца і што трэба закрываць гэтыя лазейкі і уводзіць новыя санкцыі. І зараз мы настойваем, каб новы пакет санкцый быў уведзены за злачынствы супраць беларусаў, за пыткі, за тое, што людзей катуюць у турмах, бо апошнія ўсе санкцыі былі за ўдзел у вайне, і гэта як быццам абясцэньвае не за падзеі ўнутры Беларусі. Абсалютна. І таму гэта павінны быць такі ясны месседж уладзе нелегітымнай, што нашы партнёры бачаць, што адбываецца, і гатовы вводзіць санкцыі за гэтае злачынства. У Польшы на працягу апошніх дзесяцігоддзяў, я б нават сказаў, раздаваліся галасы і працягваюць раздавацца галасы, што Лукашенко з'яўляецца гарантам незалежнасці Беларусі, і лепш мець Лукашенку ў Беларусі, чым Пуціна і расійскія танкі ў Беларусі. Што б вы адказалі на гэтыя аргументы? Я думаю, што такія наратывы, яны па інерцыі, бо прапаганда вучыла так казаць на працягу 25 год, і можа не ўсе разумеюць, што гэта Лукашенко прывёў вайну у Беларусь, зрабіў Беларусь суагрэсарам, і што Лукашенко прадае нашу незалежнасць узамен на легітымізацыю яго з боку Пуціна. І вось гэтыя галасы, якія кажуць, што лепш там лукашэнкаўская стабільнасць, чым вайна, это людзі, якія жывуць у дэмакратычным свеце, і яны не разумеюць, што такое жыць пры дыктатуры. Яны не могуць сабе ўявіць тое, што адбываецца. Да, чуюць, там нейкая інфармацыя, канешне, ўсе хочуць, каб Анджэя Пачобута вызвалілі, але ж яны не разумеюць, як гэта знаходзіцца ў пастаянным страху. Нават калі да 2020 года людзі не малі свабоды слова, і тут, калі ты выходзіш на вуліцы, каб пратэставаць, ніхто цябе не будзе заганяць у аўтазакі. Але вось цынічна, напрыклад, для такіх краінаў, як Польшча, як Літва, ці не лепш ім, ці не спакайней мець такога Лукашэнку, чым адразу мець на мяжы пуцінскія танкі?
Не, так пакуль Лукашенко ва ўладзе, то ніколі не будзе спакойна. І гэта такі міф, што Лукашенко раўно стабільнасць. Гэта як бомба замедленага дзеяння, што калі нешта дыктатару не спадабаецца, ён прыцягне мігрантаў, ён будзе казаць пра ядзерную зброю, пра западнае влиянне і гэтак далей. Але вось захаванне суверэннасці Беларусі, ці Лукашенко захоўвае гэты суверэнітэт, ці захоўвае незалежную дзяржаву і грамадства адрознае ад расійскага? Грамадства, адрозненае ад расійскага, захоўваюць грамадзяне Беларусі. Што робіць зараз Лукашенко? Ён хоча больш унесці расійскага ў Беларусі. Гэта не пра ахову суверэнітэта. Мы бачым працэс русіфікацыі, мы бачым, як расійскія бізнесы захапляюць беларускія малыя бізнесы, што Расія ўплывае на ўсе сферы жыцця, на адукацыю, і што лепшыя людзі павінны выязджаць з краіны за рэпрэсій, і Лукашенко заменяе их там на расійскіх спецыялістаў, што больш студэнтаў едзе вучыцца ў Расію. Конечно, тут много фактараў на гэта уплывае, але ж расійскія вузы адчыненыя, там забіраюць наших студэнтаў з рукамі і нагамі. І гэта Лукашенко тое, што робіць з нашай краіны, гэта ён прадае незалежнасць, ён прадае суверэнітэт. Ён не з'яўляецца гарантам суверэнітэта. Гэта чалавек, для якога суверэнітэт гэта пустое слово, для яго асабістая ўлада толькі мае значэнне. Таксама наступны год, гэта будзе год так званых выбараў у Беларусі, якія планы прадстаўнікоў беларускай грамадзянскай супольнасці, апазіцыі ў шырокім сэнсе гэтага слова на гэты год, ці магчымыя нейкія пратэсты? Я думаю, што пратэсты ў цяперашніх умовах немагчымыя. І мы не будзем, конечно, заклікаць людзей выходзіць на вуліцы, бо гэта прынясе толькі новыя ахвяры, новых палітзняволеных, і не трэба людзям ахвяраваць без прычыны, бо гэты рытуал пад назвай выбары, ён нічога не зменіць для краіны. І таму я прашу людзей захоўваць сябе для новага акна магчымасцяў, але ж, канешне, мы павінны выкарыстаць гэты момант лукашэнкаўскага пераназначэння і будзем весці нейкую кампанію. Зараз яна абмяркоўваецца ў дэмакратычных сілах, і каб было нейкае агульнае дзеянне для ўсіх беларусаў. І апошняе пытанне на сёння. Як вы думаеце, ці Лукашенко збіраецца ў бліжэйшыя гады адыходзіць ад улады і перадаваць яе нейкаму пераемніку, ці ён збіраецца заставацца пры ўладзе да самай смерці? Я ж не ведаю, колькі яму засталося, перш за ўсё, але ж, конечно, для яго зараз аддаць уладу гэта будзе параза вялікая, і я не думаю, што вакол ёсць чалавек ці людзі, якім ён настолькі давярае, што можа перадаць гэту ўладу, і не будзе гэты чалавек настолькі уплывовы, бо Лукашенко будаваў гэту сістэму пад сябе, і ён разумее, што калі прыйдзе нехта іншы, то пачнуцца сваркі, то бок ён гэту сістэму будаваў для сябе, ён і атрымае. І нават гэты назарбаеўскі сцэнар, калі ён будзе там бацька ўсей Беларусі, скажам так, таксама не спрацуе, бо пратэсныя настроі ёсць у сістэме. І мы гэта бачым па той колькасці інсайдерскай інфармацыі, якую мы атрымліваем. Людзі ў сістэме таксама хочуць перамен, не могуць аб гэтым казаць. І таму Лукашенко лічыць сябе адзіным, хто можа трымаць Беларусь у кулаку, скажам так, вось. Але ж ён павінен разумець, што ён заганяе Беларусь пад вялікі ўплыў Расіі. Канешне, яму гэта без розніцы, але ж слухайте, тут на яго нейкія на сумленнасць яго тут спадзявацца не прыходзіцца. Ён дбае толькі пра сябе, пра сваю сям'ю, пра свае грошы, а не пра краіну. Дзякуй вялікі, спадарня Святлана. Дзякуй.
Расійскія аўты, як кажуць, абуваюцца ў якасную гуму еўрапейскага паходжання. І гэта пры тым, што з пачаткам поўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны Захад увёў санкцыі на пастаўку аўтамабільных апонаў краіне-агрэсару. Беларускі расследавальніцкі цэнтр даведаўся, хто дапамагае Расіі набываць апоны ў абыход абмежаванняў і якую ролю ў гэтай справе гуляюць гаманцы Лукашэнкі. Санкцыі на гумовыя апоны, уведзеныя Захадам супраць Расіі, на Беларусь не распаўсюдзіліся. Гэта дазволіла пэўным прадпрымальнікам наладзіць стабільную плынь шэрага імпарту. Журналісты БРЦ прааналізавалі мытныя дэкларацыі, у якіх фігуравала еўрапейская і японская гума. Паводле дакументаў, за мінулыя 1,5 года праз нашу краіну ў Расійскую Федэрацыю вывезлі 286 тысяч апонаў на суму амаль 50 мільёнаў долараў. 90% выраблена ў еўразвязе, а галоўная фірма-экспарцёрка увогуле зарэгістраваная ў Польшчы. Яшчэ адзін дастаўца – кампанія «Алексвіт ЛТД», звязаная з найбліжэйшым хаўруснікам Лукашэнкі Віктарам Шэйманам. І ўжо цяпер на відэасувязі Стась Івашкевіч, кіраўнік беларускага расследавальніцкага цэнтру. Вітаю, Стась. Вітаю. Стась, чаму раптам апоны? Ці гэта проста ўсё, што пад санкцыямі вартае ўвагі, і ваш цэнтр проста глядзіць на кожны прадукт? Апоны – это тое, што рухае войска, рухае цяжкавікі, рухае в тым ліку легкавыя аўтамабілі, якія курсіруюць паміж першай, другой, трэцяй лініяй бою. І таму наколькі важныя апоны, гэта шыны, пра гэта сведчыць тое, што валанцёры і в Украіне, і в Расіі адмыслова збіраюць шыны, шукаюць для таго, каб пастаўляць іх на фронт. Это першае. Ну, а другое тое, што это што тычыцца перадусім, вядома ж, цяжкавікоў, якія па бездарожжу рухаюцца, і там менавіта такія менш якасныя расійскія шыны, якія хутчэй выходзяць са строю, яны значна менш прыдатныя, чым якасныя еўрапейскія шыны, якія дазваляюць значна больш надзейна арганізоўваць гэтыя пастаўкі ў сітуацыі фронтавога бездарожжа. Ну, а што тычыцца шынаў для легкавых аўтамабіляў, то санкцыі былі ўведзеныя для таго, каб расейцы адчулі на сабе незручнасці. У тым ліку, все аўтакарыстальнікі таго, што, інакш бы, можа быць, ім было б усё роўна, што іхная краіна на кагосьці напала. І вельмі шырокае было карыстанне еўрапейскімі шынамі до санкцыяў, і мы выявілі, што даволі мала яно памянялася, у тым ліку дзякуючы Беларусі цяпер. Вось менавіта атрымліваецца, што еўразвяз, які цудоўна разумее важнасць гэтых апонаў, асабліва ў сітуацыі вайны, і ўводзіць фактычна адразу пасля поўнамаштабнай агрэсіі Расіі супраць Украіны гэтыя санкцыі, зарабляе на продажы гэтых апонаў, бо не закрывае дзіркі ў абыход гэтых санкцыяў. Ці гэта нейкае такое крывадушша еўразвязу ў гэтай сітуацыі? Увогуле, в прынцыпе, в колах тых, хто займаецца санкцыямі адмыслоўцаў, ёсць такі тэрмін «беларуская дзірка» у расійскіх санкцыях. Ну, навошта яе пакідаць? Навошта яе пакідаць? Вось гэта пытанне. Так, абсолютно. Причем мы зверталіся да непасрэдных вытворцаў, таких як Мішлен, Гуд'ер, што в курсе, як вы пракаментуеце тое, што мы знайшлі, тое, што вы пастаўляеце ў Беларусь куды можна, а з Беларусі наўпрост едзе на 50 мільёнаў долараў экспорт за год мы налічылі ў Расію. На што яны кажуць, што да мы нічого не ведаем пра пастаўкі нават Беларусі. Мы ведаем, што там можна, але мы не пастаўляем. І мы тады праверылі і паглядзелі, што так, два найбуйнейшыя дастаўцы, такія фірмы Багора і Калесо Плюс, абедзве, дарэчы, таксама абслугоўваюць у тым ліку сілавыя ведомствы Беларусі, дастаўляюць ім шыны. Кожная з іх мае дачынную альбо звязаную кампанію ў Польшчы. І польская кампанія купляе у міжнародных вытворцаў наўпрост, а ўжо з Польшчы іхная дачынная кампанія увозіць у Беларусь, што санкцыямі дазволена. То бок
сам Мішлен, напрыклад, ён і можа і праводзіць нейкія, кажуць, due diligence, што нават калі это можна, все роўна не пажадана пастаўляць. Але яны абыходзяць такім чынам, што ствараюць дачынныя кампаніі ў Еўразвязу, якія купляюць непасрэдна. І тут тады ўзнікае пытанне, ці яны не ведаюць, ці проста не хочуць ведаць, а ўсё цудоўна усе ведаюць, разумеюць, і гэта just business. Гэта just business, і відавочна, што кожны бізнес больш зацікаўлены ў зарабленні грошай, чым у датрыманні нейкіх маральных стандартаў, калі яго да гэтага не змушаць. Але ў гэтым ёсць роля, у тым ліку журналістаў-расследавальнікаў, знаходзіць такія рэчы, публікаваць і прымушаць іх такім чынам быць больш увагі надзяляць самакантролю. У канцы гэтага расследавання вы пішыце пра тое, што накіравалі звароты да еўрапейскіх структураў і ў Польшчы, і ў Еўразвязе. Як выглядаюць адказы? Ці яны ёсць увогуле? Пакуль няма. Значыць, атрымалі толькі адказ ад Мішлена, пра які я распавёў уже. Астатнія адказы пакуль няма, но чакаем, вельмі часта не прыходзяць пасля публікацыі, як і рэакцыі. Таксама вельмі важны момант у гэтым расследаванні традыцыйна для беларускай аўдыторыі гэта тое, што зарабляюць прадстаўнікі рэжыму на абыходзе гэтых санкцыяў. Хто канкрэтна? Так, гэта Віктор Шэйман, кампанія, звязаная з ім, гэта Александр Шакуцін, значыць, там кампанія, якая належыць ягонай былой супрацоўніцы, але гэта не тое, што супрацоўніца распачала новы бізнес, не падобна на тое, таму што кантактны нумар яе кампаніі супадае з кантактным нумарам бухгалтэрыі тых кампаній, якія належаць Шакуціну наўпрост. Значыць, гэта Александр Зайцаў, якога мы раней лавілі на тым, што ён удзельнічае актыўна ў абыходзе санкцый па экспарце угнаенняў і драўніны. І гэта Баскаў, значыць, гэты вядомы скандальны хакеіст, які таксама датычны да забойства Рамана Бандарэнкі, той самы. Атрымліваецца, што прозвішчы адны і тыя ж вельмі часта з'яўляюцца ў расследаваннях. Дзякуй за тое, што ўсё ж такі яны з'яўляюцца, і спадзяюся, што адказ еўрапейскіх структураў будзе не проста фармальны, але і ў дзеянні. Дзякуй за гэтае расследаванне, дзякуй за гэтую размову. Кіраўнік беларускага расследавальніцкага цэнтру Стась Івашкевіч на відэасувязі. Дзякуй. Другога марафону салідарнасці «Нам не ўсё адно», які меў адбыцца гэтай восенню, не будзе, прынамсі, у бліжэйшы час. Пра гэта паведамілі арганізатары. Фонд 21 мая. Паводле заявы ініцыятаркі марафону Вольгі Гарбуновай, каманда праекту наўпрост не мае, цытую, маральных і часовых рэсурсаў для здзяйснення гэткай працы. Летась праз марафон сабралі больш за 550 тысяч еўраў. Усе грошы накіравалі палітвязням і іх блізкім. Што яшчэ адбылося ў Беларусі і свеце, у нашым аглядзе. Латвія ўзмацніла мяжу з Беларусю пасля залёту расійскага шагеда. Беспілотнік выпусцілі па тэрыторыі ўкраіны, але ён змяніў курс, перасёк у паветраную прастору Беларусі і здзейсніў пасадку ў балтыйскай краіне. Міністр абароны Латвіі Андрес Спрут заявіў, цяпер на беларускую мяжу скіраваныя мабільныя групы паветранай абароны, зенітна-ракетныя комплексы і адмысловыя радары, прыдатныя для выяўлення гэткіх лятальных апаратаў. Расійскія войскі ўзялі пад кантроль Вуглядар. Стратэгічна важны пункт у Донецкай вобласці. Баі за паселішча ішлі з сакавіка 2022 года. Горад прыкрываў подступы да лагістычных цэнтраў абароны паўднёвай часткі Донбасу. У ЗСУ вывад сваіх вайскоўцаў пацвердзілі. Тым часам армія Украіны актыўна прасоўваецца ў раёне Коранева Курскай вобласці. Паводле ЗСУ за мінулай сотні ў гэтым кірунку зафіксавалі 189 баявых сутыкненняў. Напружанай сітуацыя застаецца на Пакроўскім кірунку, дзе украінскія абаронцы спынілі 43 спробы штурму.
без скандалаў, узаемных папрокаў і асабістых атак. Дэбаты кандыдатаў на віцэ-прэзідэнты США адбыліся ў Нью-Йорку. На фоне мінулай дыскусіі Дональда Трампа з Камалою Гэрыс размова патэнцыйных кандыдатаў на пост Тыма Волза і Джеймса Дэвіда Вэнса здзіўляе стрыманасцю. Супернікі засяродзіліся на дэталёвым абмеркаванні сваіх палітычных платформаў. Вэнс разважаў пра важныя для рэспубліканцаў пытанні, інфляцыю і нелегальную міграцыю. Волз прэзентаваў пазіцыю дэмакратаў у галіне аховы здароўя і спаронаў. Іран здзейсніў вялікую памылку і заплоціць за яе, заявіў прэм'ер-міністр Ізраіля Беньямін Нетаньяху. Гэтак Тель-Авіў пагражае Тэхерану ў адказ на масаваны ракетны удар, што адбыўся напярэдадні. Армія Ізраілю перахапіла большую частку са 180 ракетаў, выпушчаных Іранам. Абстрэл стаўся адказам Тэхерану на забойства сіламі цагалю важных асобаў з Хамасу, Хізбулы, ліванскай міліцыі. Урад Ірану сцвярджае, што наносіў удары выключна па вайсковых аб'ектах, але без ахвяраў не абышлося. У выніку нападу на заходнім беразе ракі Ярдан загінуў палестынец. У Тель-Авіве рэшткі ракеты трапілі ў рэстаран. Мяркуецца, што войска Ірану мае значны запас балістычных і крылатых ракетаў, а таксама беспілотнікаў. Усе гэтыя сродкі цяпер разгорнутыя супраць Ізраілю. А гэтую тэму гаспадарства працягнем з арабісткай аўтаркай тэлеграм-каналу «Фалафельная» Марьяна Беленькая на видеосвязи. Здравствуйте. Здравствуйте. Марьяна, когда смотрим на то, что происходит на Ближнем Востоке сегодня, как может ответить Израиль? Какие ваши прогнозы, ваши сценарии? На самом деле сценарий множество, все они открытые сейчас. Ситуация меняется буквально каждую минуту. Пока речь идет, что, скорее всего, да, Израиль ответит, не будет сдерживаться, как не будет делать таких мелких шагов, будет яркий ответ. Есть определенный банк целей в Иране, который известен. Это, в первую очередь, нефтяные объекты, порты. Некоторые говорят о ядерных и военных объектах. С ними сложнее, поскольку они более глубоко спрятаны. Это не всегда может быть однозначный результат. Все равно до конца пока неизвестно, что предпримет Израиль, но банк целей вполне себе обсуждаемый и понятен. При этом западные партнеры, в том числе Соединенные Штаты, говорят о том, что да, мы поддерживаем Израиль, но тем не менее нужно садиться за стол переговоров. Как вы видите, в сегодняшней ситуации переговорный процесс вообще возможен и остановка или приостановление конфликта? Знаете, тут это очень многоплановый конфликт. Израиль с Ираном, например, за стол переговоров не сядет. Это сложно представить, что так будет. Но когда западные страны говорят о столе переговоров, они скорее имеют в виду ситуацию в Ливане и секторе Газа. Понятно, что без Ирана здесь тоже не обойдется так или иначе опосредованно. Но похоже, что Израиль решил сначала разобраться с Ираном и основным его игроком в лице Хизбаллы, основным его ударной силой. Разобраться не значит, чтобы начать войну в Иране или свергнуть иранский режим, но просто преподнести Ирану урок, что любые действия отныне будут иметь противодействие, и красных линий больше нету. При этом и сам Иран, и все-таки арабский мир, который там достаточно представлен, это все-таки большая сила. И может ли тут Израиль выступать против всего этого мира на Ближнем Востоке? Во-первых, это не выглядит так, что это единая сила Иран, арабский мир. Очень разные страны арабские. И некоторые вполне себе с удовольствием посмотрят, как Израиль наносит удары по Ирану, и будут это, если не вслух, но молча приветствовать и очень радоваться. Мы видели, например, радость во многих арабских странах после ликвидации Израилем генсека Хизбаллы Насраллы. В арабских странах счеты есть и с Хизбаллой, и с Ираном, и, в общем, никто переживать не будет, а некоторые арабские страны еще и скрытно поддерживают Иран. Или вчера Иордания сбивала ракеты, которые летели из Ирана по Израилю.
Пусть она это делала, заявляешь, не защиту Израиля, а ради своей безопасности, чтобы ракеты не падали на ее территории. Ну, так или иначе, в общем, все тут нет единого фронта арабов и Ирана. То есть получается, что все-таки здесь, если не в открытую, то тем не менее поддержка какая-то будет других стран также в регионе, на стороне Израиля, я имею в виду. Безусловно, будет. США тоже, хоть и призывает к миру, тоже не против немножко поставить на место Ирана руками Израиля, не против они и ущерба для Хизбаллы, который сейчас существенно наносит Израиль. Собственно, единственная забота США, западных стран региона, чтобы конфликт все-таки пока держался в такой ограниченной норме, чтобы не расширялся, не было большого ущерба для гражданского населения. Марьяна, спасибо за ваши оценки. Марьяна Беленькая, арабістка, аўтарка тэлеграм-каналу «Фалафельная» на відэасувязі. На гэтым у праграме «Белсадзум» усё. Сергей Подсасонны. Заставайцеся з намі і да сустрэчы ў эфіры.